Всім привітання! З вами Михась Дубровка. Сьогодні 28 листопада і ми працюємо у Ульмі. Наше першае сёння заданне такое. Трэба вуню тую коробку, адкуль тырчаць гэтыя два чорныя правады, дацягнуць кабель 3 на 2,5. Потом у латку кинуть, зайсці ў тую шпакоўню, як мы яе называем, на гэты латок і ў гэты шкаф АСП. Шкаф управлення завесці. Першы поінт на сёння. Ось так выглядае працэс працяжкі. Гэта у нас бухта з кабелем 3 на 2,5. Мы карыстаемся гэткай вось раскаткай, на якой барабан ездзіць. І таму кабель у нас абаранкамі не ідзе. Ну што, вось мы і дацягнулі наш кабель да коробкі. Будзем яго засоўваць, ды акурат укладваць у латок. Стрымянка вышынёй 2 метры 92 сантиметры. Ось у гэткіх умовах і працуем. Паклалі мы ўвесь кабель у латок, засталося яго толькі вось па гэтаму адрэзку яго пакласці, спусціцца ўніз, ды завесці ў шафу АСП 3.1. 111. Можна і так сказаць. Гэты кабель Паша спусціць ужо сам, а я пайду на у іншае месца падключаць маторы. Падняўся я на 6-й паверх і хочу вам паказаць такую пляцоўку, якая тут ёсць. Абзорна я б яе назваў. Сёння бачыце, у нас хмура, Дунай, насып нейкую робяць. А вон цягнік едзе. Ну і галоўнае, што тут бачна, гэта сабор. Самы вялікі сабор у свеце. Знаходзіцца ў Ульме, і мы яго зараз з вами бачым. Маленькія домікі, у якіх нельга пражываць зімою, па законах у іх. На даху растуць нейкія кусты, дрэвы, трава, зялёны двіж нейкі. Сонечныя панелі. Сёння будзем працаваць таксама вон там зверху. Паглядзім на тыя панелі ўблізі. Вось наш другі поінт на сёння, падключэнне матору. Я ўжо учора яго пачаў рабіць, але скончыўся час, не дарабіў. Зараз падсоединім, каб ён працаваў. Бачыце, кожны кабель падпісаны, на ім такая таблічка. Каб усё было дакладна і нічога не пераблытана. Так, ну што, матор мы падключылі, гэта зроблена. Наступны наш поінт — падключэнне вось гэткага рэп-шэлтера. А для таго, каб яго падключыць, трэба кінуць кабель. Трэба пракінуць на латок, наверх, пераход на крышу і кідаць па крышы. Наш трэці поінт пакуль не выканаць, таму што пайшоў дождж, і мы на дах проста не залезем. Таму чацвёрты поінт. На гэты коплер нам трэба кінуць трубку празрыстую. Вось па тым латку яна пойдзе. Недзе тут пройдзе, выйдзе, да? І вось тут яго канчатковая кропка. Даставай, Язэп, гармонік. Доставай, Язэп, гармонік. Шкаф тут усё пад напругай. Ось наша трубка, якую трэба кідаць. Да, ну што, пачынаем? Здароў. Вось мы амаль гэтую трубку пракінулі, там ужо ўсё зрабілі. Паша апошнія акорды адыгрывае. Чацвёртага поінта нашага па працы. Зараз ужо абед будзе, а пасля абеду палезем на дах кідаць трубку і кабель.
Ось такая фирмовая у нас раскаточка добрая. Гэткая лестница. Инструменты подготовлены. В небо. Ну да. Stairway to heaven. У нас так на Мускуле одна пляцовка называлась «Лестница в небо». Хоба. Одразу бачны собор. Тут, напевно, ветер буде задувати. Ось таких некалькі штук мне треба на вёску. Раз, два, три, чотири. 6 панелек, я думаю, на які кіловат було б добре. І наше задання ось гэтага гусака протягнуть трубу да вось гэтага маяка. Абшары бачна, ўсё прыгожа тут. Бачыце, уже нешта расце тут. У нас першая праблема. Не пролазе труба праз гусак. Трэба працяжку нейкую браць, подвязвацца і выцягваць. Што мы зараз і зробім. Ну што, сябры, вось наша працяжка. Зараз мы яе будем подаваць у тую дзюру. І Паша там будзе яе на даху ловіць. Там працуюць нейкія людзі, чысцяць трубы. Таму крыху шумна. Ну вось і выйшла наша труба. О, нехта вогнішча распаліў. Всё на ун пайшло. Весь дым. Даволі хуткая плынь у гэтым месцы. Але кажуць, што ў яго глыбіня тут невялікая. A few moments later. Ну што, сябры, крыху намаяліся, але зрабілі все, што запланавалі. Вельмі марудна ішоў кабель, але здолелі, таму што мы хто? Мы беларусы. Ну вось так выглядае наша праца знізу. Засталося гэта ўсё закінуць на латкі, па іх спусціцца ўніз, завесці ў рэпшотер і расключыць яго. Ульмскі закат. Я перайшоў на наш 5-й пойнт за сёння, але ж яго не паспеем за сёння зрабіць, ён даволі доўгі будзе. Тут трэба паставіць 2 коплера, 2 коробкі сілавыя і ўсё гэта падключыць. Амаль 6 гадзін, а гэта значыць, што наш працоўны дзень сённяшні скончаны. Яшчэ адзін дзень мы адбылі ў Германіі. Спадзяюся, вам было цікава. Таму сустрэнемся ў наступных відэа. Да сустрэчы, сябры!